Моя асноўная задача была паказаць, што беларуская мова, на ёй можна рабіць усё. Но это же не мова колхозников. Сразу научись разговаривать на белорусском, а потом уже разговаривай. Когда я увижу в кино сцену секса на белорусской мове? Чувак, иди в с***ку. Ну, Халезина, конечно, мова. Нас з дзяцінства не вучылі быць упэўненымі ў сабе. Меня психиатр спас от моих панических атак. Больш рухайся, менш еш. У чым праблема? Да. Сегодняшнюю мою гостью я ждал долго. Так бывает, некоторых людей долго-долго ждешь. Ты уже вроде как планируешь, понимаешь, что ты хочешь спросить, и вдруг тебе говорят, вот она и придет. И она приходит. И сегодня я смогу ей задать те вопросы, которые хочу задать. Все качества этой девушки перечислить сложно, потому что она одновременно и, например, менеджер общественной организации «Годно». Она медиаэксперт. Она преподает самый широкий спектр вопросов по медиа, в том числе по социальным сетям. Она виртуозно владеет белорусской мовой. И поэтому мои накопившиеся вопросы я сегодня ей смогу задать. А вы с ней сможете познакомиться, если еще до сих пор не знакомы, потому что она человек уже очень популярный. Это Лиза Ветрова. Итак, сегодня мы готовим пасту со шпинатом и шалфеем. Да, опять пасту. Хотя я вас не так часто балую пастой, потому что это не самое диетическое, что мы могли бы готовить. Итак, для начала сливочное масло. Ну вот от такого кубика мы берем половину. Это для того, чтобы подготовить шпинат. Сначала мы обжариваем лук. Все готовится очень быстро. Это очень быстрое блюдо. Меньше делаем огонь. Сюда же добавляем чеснок. Пока закипает вода, потому что нам оперативно понадобится паста. Лук не надо обжаривать до такого золотистого цвета, потому что сюда мы сейчас будем добавлять шпинат и шалфей, и они какое-то время будут томиться. Все это будет блендериться, поэтому нам главное убрать у лука резкий вкус. То, что я на 2 порции беру столько шпината, не пугайтесь, он очень сильно ужаривается. И из него выделится много влаги. Поэтому потом мы должны будем доставать это, скорее всего, щипцами, чтобы эту влагу потом убрать. Из специй нам понадобится только соль, перец и мускатный орех. Оставшееся масло, вторую часть, мы добавим, когда у нас будет готова паста, мы забросим ее в этот соус и так далее. Но мы еще добавим немножко сливок, чтобы сливочный вкус все-таки такой зафиксировать. Его дает сливочное масло, но когда добавляешь немного сливок, особенно жирных, он поживее раскрывается и посочнее становится. Мускат. Шалфей добавляем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вот где-то 8-10 листиков. Ну, влаги практически нет, поэтому мы ничего не сливаем, сразу добавляем сливки. Нам осталось проблендерить и уже готовить сюда пасту. Уменьшаем огонь практически до предела, чтобы она сильно не готовилась больше, а чтобы просто у нас сработал этот альянс пасты с соусом. Остается только разложить по тарелкам, добавить пармезан и пригласить мою гостью за стол.
Вітаю. Чекала, Присаживайся. можно заходить, можно есть. Даже так пахнет. Давай начнем сначала есть, потому что у меня вопросы к тебе накопились, но мы сначала все-таки должны попробовать эту пасту. Так, ну что ж. Ты вообще пасту любишь? Я знаю, что ты Да. не любишь молоко И помидоры. и помидоры. Да. И- Пасту обожаю. А я хотел тебе сделать как раз салат из помидоров с молоком. С молоком. Так и думала. Это с любовью было сделано? Конечно. Зараз проверим. Ну, если я тебя столько ждал, ну, поверь. Шпинат. Шпінат дуже люблю, до речі. Це от прям 100% попадання у мене. Супер. Я би сюди ще додала кришку меда А, и я посыпала понимаю. бы грецкими орехами. Я понимаю, на самом деле не удивило ты меня. Когда ты почувствовала, что у тебя что-то взлетело? Это ТикТок? Мне падаецца, што так, каб нейкі ўзлёт я не тое, каб адчула. Першае, што я адчула, гэта адказнасць. Угу. Калі ў маім інстаграме здарылася прыкладна 30 000 падпісантаў. Ого. Таму што я адчула, што я сама з невялікага пасёлку, дзе 4000 насельніцтва. Как поселок называется? Гарадзея. Это недалёка ад Нясвіжа, там Мгм, знаходзіцца гарадзейскі цукровы завод. Все, понял. Калю- Я в армии служил рядом, О, в Лиде. О, да, побач. І калі у мяне вот здарыліся 30 000 у інстаграме, я зразумела, што гэта нават не 5 маіх пасёлкаў. Да, и я тебе скажу, что тут уже такая ответственность, что ты такой сам себе ее даже можешь не формулировать, но она Так, появляется. яна проста з'яўляецца, таму што і мне падаецца, з гэтага моманту я вельмі моцна пачала сябе ўжо працаваць на аўдыторыю, а не ў сваю нейкую асалоду, і крышачку з гэтым перабаршчыла і выгарела. Вось так яно. А зараз мы з вами будем жарить на плите. Мы, беларусы, смажем. Зноў ты сочыш за мной, моўная блажчыца. Я тебе вывяжовываю. Ты выгорела. Это как это выглядело? То есть ты раньше делал, допустим, пост в день, да? Ну, дзесь я здымала 3-4 відэа на тыдзень, і плюс яшчэ рабіла пасты, там 2-3 паста. У мяне бывалі дні, калі ў мяне мог выйсці і пост, і відэа. І плюс ты ж працуеш у адной тэматыцы ў беларускай мове, і раней я яе здымала, таму што гэта было проста, ну, натуральна, я вывучала сама, вярталася да беларускай, і яно было вельмі арганічна, бо я распавядала тое, што я сапраўды сама вучыла, што я сама сапраўды знаходзіла, што мяне сапраўды здзіўляла. Праз там 2-3 гады я вывучыла. І я ўжо не шукала арганічна, і мне прыходзілася больш зусілляў траціць на тое, каб знайсці штосьці, каб зняць відэа. Як я зразумела, што я выгарела, я паставіла здымацца камеру, я адзняла відэа, ну, пераапранулася, я здымала сцэнку размоўную, і я расплакалася. Я зразумела, што я быццам бы сябе згвалціла гэтымі здымкамі, таму што гэта было ўжо не праз любоў, а праз сілу. Я вельмі моцна стамілася. Ну і плюс жа я паралельна працую ў грамадскай арганізацыі годна. Гэта не то, што ў мяне толькі мае соцсеткі. У мяне яшчэ ёсць сталая праца, якую я рэгулярна раблю. І да, все, я такая, трэба браць паўзу, трэба адпачываць. Взяла паузу. Сколько времени? Ну, прыкладна год мне на гэта ўсё спатрэбіўся. Плюс там же ж былі яшчэ праблемы са здароўем. У мяне разлад харчовых паводзінаў. У мяне булімія, яна дыягнаставаная, і в нейкі момант я злавіла сябе з 2 пальцамі над унітазам, і такая, всё, Ліза, мы вяртаемся ў псіхатэрапію, мы займаемся сваім здароўем, здаем аналізы, хопіць, ты стамілась. Слушай, я честно скажу, вот, с кем не разговариваю, с кем еще, все проходят сейчас. Я сам через это прохожу. Ну, это нервы, это стресс. Яно заўсёды так, мне падаецца, калі... Асабліва мы ж яшчэ у эміграцыі. Ну, некоторые в 2 эмиграциях уже, а некоторые еще и 3, да, капец вообще. На самом деле, знаешь, какое мне жалко сейчас белорусов, в смысле вот из этого всего, но при этом я понимаю, что это, наверное, какие-то уроки хорошие, потому что, ну, я много людей знаю, которые пошли к психотерапевту впервые в жизни, то есть и реально переломив себя, да, и я всех сейчас уговаривал, меня
психиатр спас от моих панических атак, да, и выписав мне там определенные препараты и так далее, отслеживание. И я подумал, ну почему я раньше этого не сделал? Ну почему надо было довести себя до этого состояния? То есть ты мог это раньше разрешить, но наша, видимо, необразованность в этом. Ментальнае здароўе гэта вельмі важна. І мне хочацца пра гэта крычаць, што і, напрыклад, шмат хто нават не разумее, што такое РХП. Шмат хто мне кажа ў фармаце: больш рухайся, менш еш, у чым праблема? Правда. Какая ценная мысль. Я с этим хорошо знаком. А я из-за того, что... что... Да, вот. Но это очень тяжелая история, на самом деле. Ее надо преодолевать, и это, труд. Реальный труд. Это постоянная праца з сабой, са сваім здароўем. І мне вельмі радуе, што вось, дарэчы, новае пакаленне людзей, якое расце, яно ўжо расце ў тым ліку дзякуючы соцсеткам, з разуменнем таго, што ёсць такое разуменне, як ментальнае здароўе, і яно мае значэнне. Абсолютно. І это класна, таму што нават калі ты бачыш, ты сустрагаеш людзей там 19-20 гадоў, і ты бачыш, што яны не згодныя працаваць так, як нават я працавала, впахиваясь, тому что подавалось, что так, а як по-іншому? Ну да, так тоже та же история абсолютно. То есть когда ты вдруг понимаешь, что так, а что-то здоровье стало такое не очень. То есть ты вроде еще спортом занимаешься, это нет, что-то не то. И ты понимаешь, что это ты Ну, то есть, знаешь, у меня еще был момент, один год был, когда у нас было 60 перелетов за год. Вау. И ты понимаешь, то есть раньше ты это легко переносил, нормально, а тут ты вдруг хочешь, вот как ты заплакала перед камерой, ты так же стоишь перед самолетом и думаешь, я больше не хочу лететь. И в то же время нельзя Бога гневить, знаешь, тоже, что типа, ты что, от работы отказываться или там... Что я однажды осознал, смотря тебя в соцсетях. Я подумал, ведь для кого-то ты станешь проводником в белорусскую мову впервые. То есть у него белорусская мова ассоциируется с очень симпатичной молодой девушкой. И он хочет смотреть, во многом, это не сочти за сексизм, это я просто говорю, как визуально это выглядит, да? Красивая девушка говорит на белорусской мове, на чистой, хорошо говорит, важные вещи для меня. Я впервые сталкиваюсь и думаю, ну это же не мова колхозников. Белорусский язык колхозный. Парадокс беларускай мовы ў тым, што калхознай яе лічаць толькі калхознікі, а беларуская інтэлігенцыя ўжо даўно размаўляе па-беларуску, таму што яны любяць і шануюць родную мову. Не толькі я адна, але фактычна я была адна з тых, хто вось пачаў запускаць гэтую хвалю, і дастаткова гучна ў мяне атрымалася ў тым ліку яе запусціць. І гэта абсалютна класна. І гэта ў тым ліку, чаму я не хачу наўпрост трансляраваць і звязваць, напрыклад, беларускую мову з вёскай, Я абсалютна люблю вёску, але гэта не значыць, што калі я размаўляю па-беларуску, я мушу хадзіць пастаянна ў народным строі, заўсёды я там мушу сябе накидывать на себе Маловича про ВКЛ. Да. Я не мушу так хадзіць. Беларуская мова – гэта мова паўсядзённасці. Моя асноўная задача была паказаць, што беларуская мова, на ёй можна рабіць усё. На ёй можна слухаць рок-н-рол, мацюкацца, на ёй можна займацца сексам, на ёй можна смяяцца, на ёй можна выступаць, спяваць. Гэта мова, гэта проста мова паўсядзённасці. Не рабіце з яе скарб. Вось, таму што скарб – гэта тое, што ты хаваеш, і толькі вось на ўрачыстыя прыёмы. Вось таким голосом. Добрый день. Вось яна. Достали скарб, пыл стерли и пришли до вас на славянский базар. А пасля схаваем і ўжо ці зноўку будзем расейскай размаўляць. Мне хацелось паказаць, што беларуская мова – гэта проста звычайная мова маёй паўсядзённасці. Я выглядаю класна, і беларуская мова са мной гучыць таксама класна, таму што, Когда я увижу в кино сцену секса на белорусской мове, вот я для себя этот вопрос ставлю все время и понимаю, что пока мы к этому не пришли. У якім кіно? В
в хорошем художественном фильме. Ой. Просто я включаю фильм, смотрю фильм, и там сцена любви мужчины и женщины, или мужчины, женщины, все равно. И это звучит на белорусской мове. Ну, агучка беларуская ёсць. Это другая история. Ты хочаш менавіта... Я хочу просто Окей. такое А калі кино. агулам будзе хорошы вось літаратурны, ну, класны фільм, зняты ў Беларусі чыста беларускай, нават не пра секс. Нават тоже- без да, элементаў сексу. да. Я- Дэтэктыўчык, Да. Нет, я согласен. дакументалачку. Слушай, мы поэтому сделали оперу на белорусской мове. Так, и «Дикое поэтому... полевание». И когда украинцы говорили, что у вас белорусская мова звучит в отдельных фрагментах лучше украинской, а украинская одна из самых певучих там в мире, да, и получается, что ты такой, почему мы это, вот это скарб, мы это приховали? Так. Что за бред вообще? И поэтому я сейчас думаю там на другой оперы, и опять я думаю о белорусском мове. А чому ти у повсякденності беларускую не розмовляєш? Ти ж можеш. Могу. Знаешь, какая история? Ты живешь в среде, где у тебя есть с кем поговорить на Так. белорусском. Я живу в среде, где мне ни на какой не поговорить. Это Лондон. Ти мовчиш? Я молчу. Я на самом деле стал очень много как бы рефлексировать на такие темы, о которых раньше не думал, потому что у меня возникло вот это много молчания. И получается, что я очень много читаю на белорусской. Я, когда необходимо, я могу перейти, но я все время живу в ошибках. И при этом я знаю, что надо просто говорить, и все. И я так и начал говорить, когда приехал в Белосток на встречу там, а там цалком белорусская мова на Осяруде. И я начал говорить, и 3 дня я проговорил на белорусском. Ошибок лепил столько, что просто капец. Но после этого я снял этот режим и начал давать интервью частенько на этом. Но это было в Беларуси. Потом ты уезжаешь. Вот сейчас у меня было интервью с Андреем Хлывнюком, это группа «Бумбок». И я вижу, специально сел пересмотреть, и думаю, блин, что там со мной происходило? А происходило следующее. Я решил, что я буду говорить на белорусской, а он на украинской. И это красиво на самом деле. Мы друг друга понимаем, проблемы нет. Но я из-за того, что я потребляю много белорусской, много украинской, он говорит на украинской, и я сижу, и у меня подбираю слова, но не из русского, а я подбираю, и у меня украинский крутится еще в голове. И ты вот в этом все время, а я еще дислексик, поэтому у меня как бы это... Да. Поэтому я очень хочу и пытаюсь. То есть я провел, вон съемочной группы ничего не знала, когда я провел программу целиком на белорусской с Серегой Шупой, с ним сам Бог велел. Так, и я с собой гордился, потому что, знаешь, это такое, типа, вернул себе вроде. Потому что, опять-таки, ты находишься в среде, легче гораздо. Мне с Никитой Мелкозером, я могу с ним перейти внезапно и начать говорить. А в другом случае я не могу, потому что нет среды, то есть нету твоего... Сложно. Вот тут мне твои советы нужны. Что с этим делать? Что робить? Ствараць асяроддзе, прасіць, дамаўляцца, напрыклад, з роднымі дома, давай паспрабуем хаця бы дзень намагацца размаўляць па-беларуску, таму што пакуль гэта вот бывае, я люблю такія каментары фармата сразу научись разговаривать на белорусском, а потом уже разговаривай. Это гучыць як спачатку навучыся плаваць, а пасля прыгай у воду. Спачатку навучыся хадзіць, а пасля ўставай на ногі. Каб навучыцца, трэба практыкавацца. Практыка – гэта мова. Мне яшчэ вельмі дапамагло папоўніць слоўнікавы запас і зразумець крышачку лепей, як фармуюцца сказы, словы, каб не задумвацца. Гэта я не проста чытала, я старонку 2 пераказвала ўслых. І вось гэта вельмі класна мяне прабусціла. Я чытала там, напрыклад, 15-20 сторонак, 2 апошнія я пераказвала просто каб вось менавіта артыкуляцыя, каб разумець. І гэта дуже класна дапамагае, па-першае, успомніць словы, таму што ты іх прамаўляеш наўпрост і прасцей размаўляць пасля па-беларуску. Вось это тое, што мне вельмі моцна помогло. Я еще замечаю, что не так мало слов я не знаю, то есть по-белорусски, но я замечаю, что мне легко запоминать те слова, которые я вообще впервые на белорусском услышал. То есть вот это удивительно, потому что ты начинаешь об этом слове думать, оно фиксируется, и твоя дислексия как бы от тебя пропускает. Да. Но
Я думаю, что сейчас не я один такой, кто хочет как бы вот это, вернуться в свое состояние, да, то есть ведь это как бы проблема, она была и в Беларуси, но в Беларуси, например, у меня был еще жив тесть цалком белорусскомовный человек, то есть он, более того, он перекладчик литературы. Литература, класс. И он еще и профессор по сценической речи был. И поэтому и по его книжкам учится сейчас бывший Советский Союз весь. И мне было легко, человек, ты с ним сидишь там, и за ужином мы сидим, трепимся о чем-нибудь, да, и ты легко... Ты автоматично переходишь. А потом ты вдруг попадаешь куда-то, где ты вообще никого вокруг. То есть и ты такой, начинаешь вспоминать слова, то есть ты чувствуешь... Что... Я вось могу адзначыць, што у мяне зараз ідуць курсы, мне набралася група, я іх праводжу па-беларуску, вось пра прасоўванне менавіта в Інстаграм зараз я зрабіла, бо гэта дастаткова актуальна, бо Інстаграм становіцца такой пляцоўкай, як маркетплейсам, дзе класна прадаваць і свае паслугі і тавары. І вось у мяне ёсць у групе людзі, якім вельмі складана размаўляць па-беларуску, яны ў жыцці расейскамоўныя, але я вельмі цаню, што яны прыйшлі і абралі не расейскамоўныя курсы, а мае беларускамоўныя. І бывае там на пачатку занятка, яны такі, вот мне складана па-беларуску, там прабачце, я буду пераходзіць. Нават не трэба прабачацца. Вось нават вось гэты пунктик, што ты абраў штосьці беларускамоўнае, гэта ўжо вельмі моцна натхняе на будучыню, таму што я разумею, што тэарэтычна гэтыя людзі ў будучыні в асяроддзі перайдуць плаўна самастойна на беларускую мову, бо у іх няма ніякіх прадузятасцяў. Абсолютно, абсолютно. Я помню этот, знаешь, момент, когда мне стало стыдно, что я не даю интервью по-белорусски, и я стал сначала думаю, так, я хотя бы буду на Радио Свободе давать только по-белорусски. Потому что ты в какой-то момент вдруг поймал себя на том, что всегда нам все время долбили в голову, что ты мова колхозников, там, и ты такой, да, такой, а потом вдруг это белорусское стало языком, на котором стала говорить, наоборот, интеллигенция. То есть как раз все продвинутые люди, то есть, и ты думаешь, так все наоборот, уже хватит вот этот стереотип гонять, да, что там русское. И очень сильно, например, вот последнее время меня, вот когда опера продвинула прям так сильно, что особенно, знаешь, когда тебе украинцы начинают говорить, что, блин, как классно, как певуче, как легко петь, как легко, и ты думаешь, это мне украинцы говорят, то есть, там, и это не чехи, да, где там русалочку Дворжика невозможно услышать, потому что не понимаю, очень сложно лексически, да, а здесь прямо все летит, все звучит, и почему этого не было? Ну, не было понятно, потому что не было опер на белорусском. То есть, там что-то было, но оно, никто не будет слушать «Манюшка», да, там сейчас. Потому что современного ничего нет. И поэтому... сучасного это только музыка, а вот так как опера, что-то больше классичное, то такого и чтобы она не еще прозвучала, это же, понимаешь, как получилось, что она звучит с одной из самых престижных сцен мира, и сразу же критики говорят, так ничего себе, а почему мы об этом не знали? Ну, потому что у нас не было. А вы ще, до речі, вельмі класно, що це менавіта Караткевич. Я разумею, чому ён быў абраны, потому что Караткевич у нас, вось у беларусаў гэта, мне падаецца, у нас ёсць дзве абсалютна неспрэчныя персоны, нават тры. Ну ладно, насамрэч іх нашмат больш, я зараз скажу 2-3, успамінаю паступова, такая, насамрэч, але калі мы кажам менавіта пра літаратуру, першы, хто прыходзіць звычайна беларусам у галаву, гэта вот менавіта Владзімір Семёнович Караткевич. І ва ўсіх апытанках, калі я запытвалася, што вы параеце пачытаць па-беларуску, заўсёды ў лідарах быў Караткевич, таму Караткевич это наш такой эфект Бритні Спірс, што людзі могуць нават не чытаць яго творы, але яны ведаюць, что Караткевич читаете. Да, и мне было очень интересно, знаешь, мне хотел послушать британцев, что они скажут про это. И первое, что и все сразу, они же смотрят сюжет, да? А там, представь, вот в современном мире, когда все допустимо, но даже никто так особо не может сделать, чтобы в одном произведении собрать триллер, хоррор, гиньоль, детектив, мелодраму. То есть все жанры, есть, ничего себе. Как там же целые эмоционные орели. И это при этом это не толстая книга, да, это потрясающе. И они, британцы первое, что критики сказали, такое, так это же ваша собака Баскервилей.
И на самом деле, да, а для них собака Баскервилли это прям действительно вау, да. икона. Клас. Да. Ну, я насамрэч тут цалкам згодная. Караткевіч Ну, і дзікае паляванне Стаха, гэта, ну, мне падаецца, вось прям топ беларускай літаратуры, і якую, на мою думку, дарэчы, мусіць ведаць ва ўсім свеце, тому И что... я тебе скажу, что у меня сейчас эта идея держится в голове. Я очень хочу создать там цикл из 3 мини-сериалов. «Дикое полевание», «Черный замок Ольшанский» и «Колосы под серпом твоим». И объединить всех одним героем. Класс. То есть мне кажется, что это может быть прямо такой топ для мировой топ. То есть чтобы это не было просто только для белорусов, а чтобы это было прямо вот... Потому что это все невероятно красивое произведение. Абсолютно згодная. Скажи мне, вот ты сгвалтила огромное количество молодых белорусов на белорусскую... Ну как? На белорусскую мову, которую многие... Через ТикТок, через институт насилия. Это праз любоў. Для мяне прынцыпова важна згода людзей. Я ніколі не прымушаю. І мне падаецца, дарэчы, в этом мой прикол, чаму людзі пераходзілі на беларускую, тому што я ніколі не хейціла, калі мне там пісалі па-расейску. Я могла спакойна адказваць. Мне пішуць расейскай, я адказваю па-беларуску. Ну, понимаешь, тебе еще сложно, то есть людям сложно с тобой ругаться, потому что, собственно, они не очень понимают, а что она нам плохого сделала, да вроде ничего. Да, как бы, то есть, але все равно, я хочу сказать, что хейт у меня был... И буллинг был, да? Ого-го. Вот, и мне падаецца, буллинг — это одна так само з прычын, чаму я сышла з публічнасці. А что, расскажи, как это выглядит? Что это вообще за чушь была? Писали, бывало, в моментах розную дичь писали, у плане у тебе там уши цыганские. Вось нават такого формату я атрымлівала каментары. Але... Отличные уши. Уши классные у меня. Я лічу, что у меня дуже классные идеальные уши. Максимально фотогенічныя. Абсолютно. Тому, калі нас глядзіць нейкі бренд, кому трэба реклама завушніц, звяртайтеся до моих ушей. Это, может, тебе больше не смогли ничего придумать? Может, да, типа хоть штосьці трэба написать. Уши. А еще неяк мне писали «руки селянки». Вот это я вообще Что за бред? прикола нават не зразумела. По-перше, а что дрэннага в руках селянки? А по-інше, руки ёсць. Руки. Ну, ёсць руки, да. Руки, средние руки, да. Ну да, вот звычайные по померу там. Короче, бывало писали дзіўныя. Але тут трэба... А ты в этот момент не понимала, что это бред всего кобылы? Это бред, я разумела. Але бываюць моманты, асабліва калі ў тебе РХП, і на фоне стреса я разумею, что я набрала, я реально набрала килограмм 16 зверху. Я вось зараз 10,8-10 с мяне сышло, і я разумею, што каб вярнуцца в норму, просто с мяне сышло-то паступова цягам году, тому што гэта лячэнне, а не дыета. І я разумею, што мне яшчэ трэба там месяца 3-4, каб вот яшчэ там 5-6 кілаграм астатачных, яны ўжо так вельмі паступова, павольна, але таксама, бо я адаптуюся, бо я з псіхолагам займалася, я вучуся зараз прамаўляць свае эмоцыі, але в моменце, калі ты глядзіш на сябе ў люстэрка, і ты сабе не падабаешься, і ты не разумееш, у чым праблема, тому што ты намагаешься сидзець на дыетах, там займацца, але ты ўсё роўна срываешься, тому што праблема-то псіхалагічная. І калі табе прыходзіць некае паведамленне у фармаце «фу, ты толстая», жирдяйка, разумеешь, это же б'юць потому, что табе і так зараз баліць, і ты не разумееш, як да гэтага падысці, тому што мало того, што гэта баліць, ты ж яшчэ з гэтым намагаешься працаваць. Я табе шчыра скажу, я пакуль да псіхолага не пайшла, я пастаянна на нейкіх то дыетах, у мяне спорт быў кожны дзень я займалася спортом по гадзіне-паўтары, я не худела, тому што гэта ўсё было эмацыйнае. Потому что организм усваивал все, что возможно, потому что он в панике тоже, и у него сразу все хватает. Вось, і вось у гэтым асноўная праблема. Калі людзі пішуць хейт, яны... Па-першае, мне вельмі падабаецца, як хейт маскіруюць пад крытыку. Да. Ну, ты... Альбо вот этот формат, типа, ну, ты, конечно, прыгожая, але вот пару кілаграмаў скінуць трэба было. Чувак, иди в с***. Нет, так ты бы, когда его увидела,
А я, бывало, заходила на сторонкі гэтых людзей, і мне, шкада іх крышачку станавілася. Але сам факт, што калі табе і без таго баліць, і табе в эту боль, нават дурні, нават калі ты галавой разумееш, што гэтыя людзі не маюць ніякага значэння ў тваім жыцці, але чапляе. Я для них придумал я все время пытаюсь найти какую-то классификацию, чтобы об этом больше не думать, да, то есть это как я, когда бросал курить, и я, по сути, для себя написал, вот эта книга есть такая, «Самый легкий способ бросить курить», Калина Карра, и я уже прочел ее, когда я бросил курить, и я прочитал и понял, что я себе ее в голове написал тогда, когда бросал, и был момент, когда мне казалось, что, все, то есть надо опять все-таки, наверное, опять возьму сигарету, потому что там прошло, все моменты прошли, и вдруг все время хочется. И я думаю, мне надо как-то осознать, что это какая-то чушь вообще. Вот сигареты — это вообще чушь. И я, когда сижу вот так в кафе, помню, смотрю в окно, и там стоит человек, и вот так вот стоит и курит. И я думаю, что это вообще по природе, да? И понимаю, что это бессмысленное сосание дымящейся палочки. То есть, это ни о чем вообще, да? И я вот эту формулировку, как только мне хотелось курить, я эту формулировку... И поэтому, когда вот эти хейтеры, я все время, это из СПД. Это парень из СПД, можно не читать. А СПД — это Содружество пердящих в диван. Они сидят, им делать нехрена. Они сидят и такой, давай-ка мы... Где там Лиза, давай? Да, сейчас я это... Это настолько уже... Знаешь, перестал читать. Я комментарии смотрю, и просто они у меня в голове, которые хейт какой-то, они так растворяются. Некоторые остаются. Например, остался у меня очень смешное, когда я с Хлывнюком, я тебе рассказывал, как у меня там в голове белорусский с украинским, и человек пишет, Халезина, конечно, мова говно, лексика вообще никакая, произношение говно, и мне этот человек пишет на русском. Да, ось это я абажаю больш за ўсё. Я табе больш таго скажу, я калі заходжу на старонку до людзей, якія мне пішуць, што я там тлустая, то это людзі таксама не фітнес-тренера далёка. У мяне цяпер новы прикол. Мне калі хейт пішуць, я заходжу на старонку, такая гляжу, недолюблены мамой чалавек. Я диагнозы выставляю психологічныя. А теперь я тебе еще СПД подарил. Цяпер і так яшчэ будзе. Таму што, зразумела, я яшчэ, што мне вельмі дапамагло, таму што я зразумела, што я-то сама хейт не пісала ніколі. Я то же самое. Я вось падумала, што мусіць здарыцца ў маім жыцці, каб я зайшла на старонку да незнаёмага чалавека і напісала яму некую абразу, натуральную абразу. І я думаю, што мусіць некая колоссальная трагедия у меня отбыться в житті, в якой я бы жила долгий час. И я думаю, что это... наверное, нет. И то, да. Мне просто подается, что это люди максимально несчастливые. И... Ты знаешь, вот эти наши, что твоя история, что моя депрессия, это как раз говорит о том, что ты не ищешь вовне, ты начинаешь искать у себя внутри. Себе, так. И поэтому из нас хейтеры не очень хорошие получаются, потому что не очень понятно, чем это тебе поможет. То есть, это все равно голова-то работает, да, то есть, что я буду на какого-то человека там, на себя посмотри, у меня тоже проблем куча, то есть, я и с телом, и с головой, и так далее. Когда ты начала агитировать молодых людей говорить по-белорусски, сама иногда того не понимая, да, то есть, когда ты просто создала один из подвижников, который создает, по сути, моду на язык. И это то, о чем я мечтал всегда, что чтобы мовой занимались не мовознаўцы, а чтобы мовознаўцы, политики и рекламщики. Каб яны аб'ядналіся і працавалі над тым, каб сделать мову модной, популярной, чтобы люди хотели, да, этого. Потому что если бы у нас выходил журнал Playboy на белорусском, его бы читали. Так. И даже на Тарашкевица бы читали с удовольствием, да. С белорусской латинкой. Да. И вот у тебя получается, что в ТикТоке начинает это взлетать, и получается, что ты становишься таким проводником некой идеи. Это, я понимаю, что это некая миссия, которую ты себе выстроила. Так. И, по-моему, тебе она доставляет невероятное удовольствие. Да.
Я по прыродзе такі чалавек, мне падабаецца камунікаваць з іншымі. Мне падабаецца быць сярод людзей, але пры гэтым, ну, пасля, канешне, я стамляюся, і мне трэба прям дзень, два, тры, я так дома сижу, нікуды проста не выходжу. Это нормально. Але агулам мне вельмі падабаюцца людзі. Я зразумела, што я люблю людзей, мне падабаецца з імі камунікаваць, і я заўважыла, што ў мяне недрэнна гэта атрымліваецца. І яшчэ неяк я заўважыла, мяне запрасілі, у Варшаве я была мова на нова, і ў мяне штосьці запыталі, і я вот так адказваю, звычайна, а я вельмі ганаруся нашымі людзьмі. Я ганаруся беларусамі і беларускамі, я лічу, што шлях, які мы прайшлі і які мы ідзем, гэта неймаверна моцны шлях. І мы можам зацыклівацца на фармаце вось, у нас усё яшчэ там няма дэмакратычнай краіне. Я бачу ў гэтым, мы всё яшчэ не здаемся. І гэта абсалютна моцны паказнік нас, і як нацыі, і як людзей. І я зразумела, што я вось у такім вось... Таму што я так лічу. І я вось што-то вот у такім фармаце адказала ребятам, калі на мяне там запыталі, такая, да вы што, вам же ж ёсць чым... Я просто побачила, як у іх вочы пачалі свяціцца ад майго адказа, і я такая... І вось тады я першы раз злавіла такая, популістика, Ліза, вот это зараз называецца популістика. Ты малайчына, вось гэтым ты і займаешься. Але я думаю, што з-за таго, што гэта ў мяне ідзе сапраўды шчыра, гэта не рэчы, хто мне там штосьці піша, я просто кажу так, як я думаю. Так атрымалася, хочацца верыць, што я чалавек дастаткова адукаваны і не дурныя рэчы кажу, людзям яны падабаюцца, таму гэта так і спрацоўвае на аўдыторыю. І я вось, дарэчы, пасля, калі ўжо пачала больш вывучаць маркетынг, стратэгіі розныя, піару, прасоўвання і брэнды, ўжо калі пачала працаваць з нейкімі бізнесамі, нават не толькі онлайн в соцсетках прасоўвання, але і офлайн стратэгіі прапісваць, я зразумела, што я фактычна інтуітыўна ўсім гэтым і карысталася, калі вяла старонку. Просто я не ведала, что... Это так называется. Так, что это так называется. Смотри, я был в Украине, когда много мы работали вместе, и очень много давал интервью. И вот однажды меня начали что-то спрашивать про свою внутреннюю политику, а я не люблю в других странах говорить про их внутреннюю политику. Это их дело. Ну, то есть это странно звучит, когда я начинаю какие-то советы давать. Сначала себя разберись. И я сказал, знаете, давайте я не буду об этом, я лучше вам расскажу что-нибудь другое. Что у вас отлично. И я рассказывал им про то, какой у них крутой общепит, и шефы. Второе, какая у них крутая музыка, и что она уже обошла почти всю Европу. Да? И третье, какое у них сельское хозяйство. И журналистов просто начало разрывать. Они просто выстраивались в очередь, а давай нам тоже это расскажи. То есть, потому что все хотят слышать критику, а потом вдруг выясняют, что когда они слушают комплименты, то это приятнее гораздо. Да? А ты используешь это как некую модель продвижения подобную? Я бы не сказала, што я гэта раблю прям сазнана як мадэль выбудавана. Я просто агулам такі чалавек. Вось у мяне стакан напалову полны. І яно так амаль заўсёды. Я нават заўважаю, што мы, калі ў нас там нейкія страцэсіі альбо планёркі праходзяць, у мяне там калежанкі, яны могуць казаць у фармаце, што вот, что-то как-то мы нічога не зрабілі за это месяц. Я такая, почакайце, што значыць не зрабілі? Вот паглядзіце, это у нас ёсць столькі-то, это столькі-то, это мы зрабілі. Мы кожны тыдзень збіраемся на планёркі, мы правялі столькі-то, столькі-то планёрак. І таму што для мяне... Это, верагодна, у тым ліку дзякуючы псіхатэрапіі. Мне вельмі важна не абясцэньваць тое, што я раблю і зрабіла. І мне вельмі важна, каб людзі не абясцэньвалі шлях не толькі, што я менавіта раблю канкрэтна як персона, а што вот мы, як беларусы, рабілі і робім. Не абясцэньвайце той шлях, што мы ўжо прайшлі. Смотри, у нас с Сашей Филипенко мы выработали национальную идею новую. Книга. Ну да, вот я собственно, про это. Я даже хотел бы, чтобы из этого появился какой-то манифест. Причем он дал одну сторону, а я дал вторую сторону. Саша сказал фразу «белорусы отъебитесь друг от друга», а я добавил «белорусы отъебитесь от себя». И вот мне кажется, что это и есть наш корень зла, потому что мы что-то не хотим мы никак
отъебаться друг от друга. То есть мы все время что-то начинаем какие-то срачи на месте, на котором... То есть, ну какой... Вот как может нация ругаться на предмет, добавлять в драники муку или нет? Ну... Или Рогачевская и или Глубоцкая. Ну, это же... Если всем очевидно, что Глубоцкая. Ну, это уже больше такі поп-формат, ну, в плане больше приколу, але я разумею, пра што ты, тому што часто бывае, калі ты, напрыклад, з партнёрамі там стэлефановаешся, вы штосьці разам арганізоўваеце, і вот ступар на нейкім вельмі простым моманце, который нават просто давайте перакрочым і заўтра зранку падумаем. Як быццам бы... Ну, мне падаецца, гэта праз комплексы. Гэта праз тое, што нас з дзяцінства не вучылі быць упэўненымі ў сабе. І праз гэта нам падаецца, што мы штосьці камусьці мусім абавязкова даказаць нават у дробязі, каб не адчуць сябе некім не такім. Мне падаецца, што гэта агулам праблема усяго нашага вот, ну, там, пакалення, выхавання. Мне хочацца, канешне, верыць, што новае пакаленне оно будзе крыху іншым, у тым ліку дзякуючы соцсеткам і інтэрнэту, што яны могуць там глядзець, вучыцца, глядзець у тым ліку замежныя серыялы. Таму што мы ж сумнеёмся у шмат якіх сваіх рэчаў. Больш таго, нас вучаць быццам бы быць скромнымі. Я пабыла скромнай. Скромнасць — это равно бедность. А у меня другая история. Я сейчас это получается тоже, что я из программы в программу говорю. Я студентам, когда мы преподаем, я им говорю всегда первое, что я говорю, запомните, в искусстве скромность — путь к безвестности. То есть это ты говоришь вторую часть, точно так же. Так. Это то же самое. То есть я не очень понимаю, откуда у белорусов эта скромность взялась. То есть они исторически не были скромными. Они, когда им приходили на нашей земле, там начинали воевать, то они наваливали и одним, и вторым. То есть очень часто, да. Так, а про культуру? У нас які быў перыяд? Ну, адне таго, тыя, што мы, я не ведаю, радзівілы, чаго вартыя. Про якую скромнасць мы можам казаць? Я не знаю. Когда они засыпали, видимо, солью. Да, скромненько покатаемся зараз пару километров на медведях. Вот. Мы такие скромные. Таму мне хочацца, каб беларусы, былі больш беларускія ў сабе упэўненыя, таму што, ну, реально ёсць чым ганарыцца і кожнаму канкрэтна, асобна, і нам разам як нацыі. Абсолютно. Я тебе скажу, мы делаем эта программа, почти уже 100 выпусков вышло. И там везде белорусы, да, ну, там за исключением нескольких иностранных людей. И они не заканчиваются. Крутые белорусы не заканчиваются. И все новые, и новые, и новые. И на самом деле я офигел сам. Потому что я не думал, что мы сможем так продолжать. Потому что количество людей со своими бизнесами, со своими смыслами, со своими какими-то историями, оно огромное. И это настолько поражает. Так. Если говорить про годно, то это проект как раз тоже про это. Да, про гонар, годна, про тое, што беларусамі і беларускамі быць Што годна. вы делаете там, расскажи. Мы робім розныя медыапраекты, якія публічныя, якія ёсць у нас на канале. Мы вельмі класна працавалі, конечно, калі мы былі ў Беларусі, у нас было нашмат больш магчымасцяў заахвочваць нават беларусаў і беларусак. Але фактычна мы вот займаемся такой нацыянальнай ідэнтычнасцю, паказваем людзям, што беларусамі і беларускамі быць годна, што нам ёсць чым ганарыцца. І гэта не толькі пра наша мінулае, пра гісторыю, але і пра сучаснасць. І нават тое, што мы рабілі... Да і пра будучыню, на самом деле. І пра будучыню таксама, таму што нават тое, што мы рабілі праект з вандроўкамі «Будь Беларусь», і нават тая частка, якая была адзнятая ў Беларусі, я яе зараз пераглядаю, і я вот разумею, што я бы зноўку паехала па гэтых месцах, таму што там офігенна, там офігенныя людзі, там вот скарбы ў самым сэрцы схаваныя кожнага раёну, кожнага мястэчка. Это абсолютно класна. Это тое, чым мы можам і мусім ганарыцца. І, дарэчы, што цікава, што ў Беларусі зараз за санкцый, за пэўных абмежаванняў вельмі класна вырас унутраны турызм. І падавалось бы, як бы дрэнна, што людзі не могуць выязджаць в Европу, але з іншага боку, ну, класна, таму што людзі сталі больш вывучаць сваю краіну, і яны вось прям самі бачаць, наколькі ў нас класная і прыгожая краіна. Ну, вось і годна пра гэта, каб распавесці, што мы годная нацыя, што мы сфармаваныя. Ну, але першасна мы, конечно, хацелі сфармаваць беларускую нацыянальную ідэю, але
Складана яе фарміраваць, калі ты не можаш усіх людзей у гэтую дыскусію Калі метраполія уцягнуць. у палоне, дык... Да, конечно, каб мы былі ў Беларусі, то гэта былі б і больш афлайнаўскія івенты, і мы бы вывучалі лепей грамадскую думку, нейкія сацыяльныя даследаванні можна было б больш рабіць і рабіць іх, ну, сапраўдна, вось, без абмежавання. Ты занимаешься public relations, как бы, в самом широком смысле. Так. Я понимаю сейчас, что когда мы оказались вне метрополии, да, когда наша страна, ну, я все время формулирую это как некий плен, да, то есть в плену, и есть люди, которые находятся вне страны. И мне кажется, что сейчас, если говорить про public relations, нужно говорить о том, что как делать пиар для страны. То есть тут уже не только о компаниях речь, да? Что бы ты тут хотела реализовать в этом? Ну, гэта, дарэчы, добрае пытанне. Ёсць пэўныя рэчы, якія, верагодна, немагчымыя за тых абмежаванняў, якія мы ведаем. Вот здарыліся адносна нядаўна, 4 месяца і 20 дзён таму, прыкладна так. Вось. Агулам вельмі класна. Зараз праз тое, што мы ў эміграцыі, мы можам паказваць замежнікам, якая яна сапраўдная Беларусь. Таму што калі ты ўсё ж такі яе дзесьці гугліш, калі ты там штосьці шукаеш, нават калі вот в канве штосьці раблю і ўвожу Беларусь, ну, на жаль, першыя там запыты, гэта вось там чырвоны, зялёны сцяг, вось гэтая атрыбутыка той улады, якая ёсць зараз. Але фактычна мне падаецца, што мы можам рабіць зараз, калі мы хочам працаваць на людзей з-за межа, альбо калі ў нас няма магчымасці працаваць на людзей знутры, то это паказваць проста, што вот ёсць краіна з вельмі класнай культурай, з вельмі класнымі таленавітымі людзьмі, якія ёсць паўсюль. І што падкрэсліваць, што этой краіне трэба дапамога і што вы можаце ёй дапамагчы нават тым, што там зрабіць рэпост, распавесці. Ды нават проста тое, што вы ведаеце, што існуе такая краіна, это ўжо класна, гэта ўжо нам плюс. Таму што... І плюс мне яшчэ падаецца, што класна было б... Я не ведаю, як гэта зрабіць, і, верагодна, ты на ўсіх узроўнях гэта не зробіш, але абуджаць людзей, якія вось в эміграцыі ўжо 5-й год, яны стаміліся, нават не тое, што абуджаць, а проста вось прыдумаць нейкую механіку, нейкія дробныя рэчы, якім бы чынам яны маглі там дапамагаць, дзесьці штосьці папулярызаваць. Канечне, заахвоціць іх гэта рабіць, бо... Ну, знаешь, мы, если говорить про свободный театр, да, то он дожил до того, что, ну, во-первых, мы не поменяли название. Да? Слово «белорусский» так и осталось в нем, и при этом мы стали там популярным в мире театром. При этом мы там популяризируем там «Собаки Европы» или там «Дикое полевание». Это все-таки белорусские продукты, которые по всему миру кругами так расходятся. И я даже дошел до момента, когда продавец шляп в Мельбурне, в Австралии, когда спросил меня, откуда я сказал, из Беларуси, он сказал, я знаю, Белорусский свободный театр. То есть это было прям мне супер приятно. И мы вот такие вот давно, мы там в этом звездном статусе. Но наше желание – это не быть одними. Мы хотели бы быть одними из. Вось. Как выстраивать вот эту вот, чтобы была некая большая линия? Это вот основная проблема, потому что я так само разумею, что я бы не хотела быть там умоўна там самой популярной там блогеркой беларускамоўнай. Мне бы хотелось, каб таких умоўна Лісветравай с аудиторией там в 40, 50, 60, 100 тысяч было еще как минимум человек 10, 15, а то и 20. Як гэта рабіць? Тут можна запісацца да мяне на курсы, я крышачку распавяду, як працуюць соцсеткі і паспрабаваць сябе ў гэтым шляху. Але тут яшчэ такая праблема, шмат людзей думаюць, што калі яны чымсьці пачынаюць займацца, вельмі хутка прыходзіць поспех. Это так не працуе. Я працавала 1.5 года в соцсетках перад тым, як я дайшла да першай там 10-15 тысяч аўдыторый, і перад тым, як я зразумела, як гэта працуе, і што мне трэба рабіць, як вось
я і сябе класна адчуваю, і умоўна там прадукт відэа, там, типа стейкі я раблю, заходзіць людям. Это все паступовая праца. І праз тое, што мы зараз у эміграцыі, ёсць такая, ну, праблема, што людям трэба жыць, і трэба жыць добра. У нас няма магчымасці. Вот я подумала, я была по Беларусі, я б магла умоўна на все плюнуць і паехаць там на 2-3 месяца да бацькоў пажыць, вось, просто даць сабе паузу. Тут у мяне няма такой магчымасці. Мне реально няма на кого палажыцца. Я разумею, што я тут адна, я сама за сябе адказваю. Калі я аблажаюсь, у мяне няма запаснога варыянту. Мой один вариант – это не лажать. И, конечно, у таким формате... Да. И, конечно, у таким формате складана займацца яшчэ, напрыклад, у мяне ўжо ёсць соцсеткі, а я вот уяўляю, хтосьці там працуе, напрыклад, дзесьці там на працы у эміграцыі. Хочу весці соцсеткі, это же прям пипец, какие выселки. Это же ты фактично устраиваешься на бесплатную другую працу. Это складано. Тому, конечно, в этом есть проблема. И хочется... Я разумею, что калі б маладым людям давать некую умоўную фінансавую падтрымку, то яны могуць стварыць, народжваць класныя праекты, класныя штукі, якія пасля могуць манетызавацца. Але тут таксама праблема. Калі ты... Вот я в Беларусі, нават там з 25 тысячами падпісантаў у Інстаграме, я зарабляла спокойно каля $1000 на рекламе, я могла зарабляць, бо до мяне ўжо прыходзілі вялікія бренды, якія прапановалі. У Беларусі гэта вполне себе дастаткова, каб мне адной, ну, на той момант было жыць. А в эміграцыі, ну, ўжо няма такіх там вялікіх беларускіх умоўна брэндаў, якія гатовыя плаціць такія грошы табе за калабы. І тут таксама праблематычна. Таму у мяне няма адказа канкрэтна на твоё пытанне, тут у кожнага свой шлях, але я абсалютна веру, што на беларускай мове можна зарабляць грошы, я зарабляю грошы цалкам, там, напрыклад, на беларускай мове. Можна манетызаваць свае прадукты, можна там зарабляць рэкламай, праглядамі, выходзіць, тэставаць новыя аўдыторыі. Я няма агульнага рэцэпту поспеху, які б я ўсім сказала, і вы можаце вось паўтарыць. Это все вельмі індывідуальна, нават як вот у формате свободного театра. У нас как раз алгоритм понятный. Вот там мы принципиально собрали на дикое поливание только белорусских специалистов, и они показали, что они могут работать в мировом, как бы на уровне мирового класса. И это вот ты сюда пришла, и значит, что ты уже в нашем поле общем, да, то есть мы уже можем что-то делать. У меня ощущение, что это будет точка взрывная, когда вот эти... Уже, например, у IT это уже во многом работает, когда быстро стыкуются и быстро выдают продукт. Я просто думаю, что нужно какое-то критическое масло должно накопиться. Так, так, конечно. Что зараз шмат людей, якія, плюс, калі мы кажам про вот беларусаў в эміграцыі, гэта ж вельмі моцная сила, тому что ты... Я за эміграцыю, у мяне колькі? 3 гады эміграцыі, я быццам бы на 10 гадоў пасталела па адчуваннях. Ты вельмі накапліваеш вопыт, ты вельмі хутка расцеш, тому что табе трэба тут жыць, да, нетворкінг, сувязі, ты разумееш, наколькі гэта ўсё каштоўна. Таму зараз мы ў такім в перыядзе стагнацыі. Это окей. Ну, бываюць такія перыяды, трэба паднакапіць сілы, трэба зразумець. Агулам трэба зараз зразумець, чаго мы хочам і куды мы идём. И сначала мы хотим поправить ментальное здоровье, что очень важно, вот. Потому что иначе мы недалеко не уйдем. Да, и нарэшце мы дошли до того, что вот, ну, объективно ж после 20-го года, где-то там до 23-го, до 24-го мы все впахивались. Мы все стомились. Это нормально, что мы зараз в стагнации и хотим отпочить. Знаешь, еще я понимаю, что у нас есть один фактор, который нам не дает нормально отдохнуть, это политзаключенные. Да? Это правда. Это работает вот, достаточно сильно на то, что ты не можешь расслабиться, то есть ты не можешь лечь на пляже и полностью там отдаться отдыху. Не получается, то есть оно все висит. Я понимаю, что все это выправится. Тут просто вопрос, как себя сберечь так, чтобы ты мог функционировать и одновременно оставался... Ну, вот это банальное правило, якое быццам бы заўсёды было, спачатку маску на себе
сябе, пасля на суседа. Да. Таму мне падаецца, мы да гэтага дайшлі. І беларусы, якія знутры беларусы і беларускі, яны таксама, я думаю, што гэта адчуваюць. І яны таксама стаміліся і зараз таксама хочуць узяць невялічкую паузу. І гэта абсалютна нармальна. Тое, што там праект ідзе больш в перыядзе стагнацыі, там нейкія фінансавыя, незразумелыя умовы зараз могуць быць. Давай 3 приоритета для белорусов. Что бы ты порекомендовала? Что бы я параіла? Я бы параіла не саромецца, па-першае. Не саромецца прапрацоўваць у сабе вось гэты сіндром самазванкі і самазванца. Гэта вельмі важна, таму што калі ты ўпэўнены ў сабе, калі ты нават упэўнены ў тым, што ты робіш, ты можаш нармальна рухацца наперад і рухаць за сабой людзей. Гэта вельмі важна. Другое, я бы раіла, калі мы кажам пра нейкія, напрыклад, больш праекты, это прадумваць не проста, што вы робіце, для каго вы робіце. Вы ніколі з першага разу не выйдзеце на ўсіх людзей свету, на ўсю Беларусь паступовымі крокамі. Таму што, калі у вас ёсць некая мэта вялікая, разбейце яе на паступовыя крокі. Гэта гучыць быццам бы банальна, але гэта сапраўды працуе. Таму што часта людзі, я запущу праект на 1 мільён ахопаў. Нет. Такога не будзе. Не будзе. Таму паступовымі крокамі прадумвайце, праз якую аўдыторыю, на якую аўдыторыю вы можете выходзіць і як вы можете пашыраць свой уплыў. Гэта таксама важна. І, канешне, это адпачывайце больш. Work-life balance, гэта нашае ўсё, менталка, гэта нашае ўсё. Я, як чалавек выгаревшы, тысячны раз гэта буду паўтараць. Я тоже, как такой же человек, присоединяюсь. Вось, таму... і 4-е магу дадаць. Да. Это банальная вера. Все, што нам трэба, гэта верыць у будучыню, пакуль у нас ёсць вера, ўсё магчыма. Як толькі мы апускаем рукі, ўжо не мае сэнса. Калі мы верым у будучыню, калі мы верым у сябе, то у нас заўсёды ёсць шанец. І гэта, дарэчы, таксама вельмі важна, таму што вось што мяне матывуе, я вось успамінаю, АКАП у 1918 годзе не здарылася БНР. АКАП, браты Луцкевічы, Купала, Колас в нейкі момант апусцілі рукі. АКАП іншыя беларускія дзеячы і дзеячкі апусцілі рукі. Мы бы не былі з вамі ў той кропцы, у якой мы ёсць зараз. Таму ўсё, што мы робім, яно нам трэба. Смотри, в этой книжке тебе один из предыдущих гостей написал вопрос. Кто вас вдохновляет на то, чтобы не стоять на месте, кроме вас самих, если это был первый пришедший в голову ответ? Мяне натхняюць вось мои продкі. Я фактычна зараз і адказала на гэты адказ, што мяне матывуе, бо мяне сапраўды матывуюць беларусы і беларускія. Я шчыра лічу, што ўсё, што мы робім, гэта не дарма, і калісьці мы будзем таксама натхняць нашых будучых людзей. Что для тебя вкус счастья? Не спагетти с шпинатом. Не, насамрэч, гэта камяк. Пюре, это у Нясвіжскім раёне так пюре называется, камяк. Камяк. Я слово камячить. Так. Камы бойно збіваць. І вось для мяне, верагодна, вось это калі дома мама робіць свежы салатик, камяк. І вось я так вось адчуваю шчасце, адчуваю дома. І нават не важна, якая там галоўная страва, мне галоўна салатик з капусткі і камяк. Вот это моё адчуванне шчасця. В следующий раз приготовлю тебе камяк. Камяк. Спасибо, дорогая, что ты была сегодня со мной. Я был очень рад этому. Ой, дякую, была рада наконец-то дойти. Доехать до вас. Говорят, что красота в глазах смотрящего. Вот Лиза очень красивая. Я в данном случае говорю не только о внешности. Я говорю о том, что человек красивый, для меня это человек, у которого есть одновременно и благородство, и миссия, и честность,
профессионализм и трудолюбие. Вот все вместе, и особенно самоирония и отношение к себе как к человеку мыслящему и двигающемуся вперед. Вот я на самом деле думаю, что если белорусов что-то и двинет вперед, то это вот такие люди, которые могут понимать, в каком мире они живут, и понимать, что они делают и для чего. Она сегодня сказала, что для нее стакан наполовину полный. Вот я хочу, чтобы белорусы понимали, что стакан, в котором есть что-то, он наполовину полный, не наполовину пустой. Это и есть, наверное, наша национальная стратегия. Осознавать, что даже если в стакане есть капля воды, то это стакан полный, почти полный. Ну, чего-то не хватает, тут мы можем добавить. И не забывайте, что если вы хотите меня увидеть, то я здесь на кухне, что-то готовлю для вас и приглашаю сюда моих друзей. И для тех, кто становится моими друзьями, это люди, которые вам точно понравятся, как моя сегодняшняя гостья. И если вы сегодня вечером приготовите, вот, например, эту пасту с шпинатом для своей семьи, сядете и поговорите о том, о чем мы говорили с Лизой, то я буду этому очень рад. Я даже знаю одного человека здесь у нас, который сегодня такую пасту тоже будет готовить дома. Поэтому вас всех обнимаю, скучаю, но скучать долго не придется, уже в субботу вы будете смотреть новую программу. Пока.